Лето для музыкаў мітуслівы час фестываляў і гастроляў. Мы заспелі з Дмітра Вайцюшкевіча паміж паездкамі на ягоным хутары Вайцюшкі для летняй і павольнай, як вада ў нёмане, размовы. Прывітанне. У вас гэтым летам насычаны графік, толькі вярнуліся з Антверпена, далей Кракаў, Варшава. Якая аўдыторыя гэтых замежных канцэртаў? Ну, звычайна, большасць беларусаў. Я ўсё ж такі беларускі артыст. Беларуская мова не такая універсальная, каб быць зразумелай там тысячам, сотням тысяч людзей. Можна сказаць, што беларусы паўсюль, але актыўных беларусаў паўсюль не так шмат. У Еўропе на адной руцэ можна гарады пералічыць. Это, натуральна, Варшава, Прага, Лондан, Антверпен, Стокгольм. Апошнім часам штосьці яны там сціхлі. Ну, Беласточчына, ўжо Беларусь даўно, і традыцыі там вельмі магутныя і моцныя, і школы, і фестывалі, і шмат што. Варшава увогуле это такі транспартны вузел, дзе беларусы прыязджаюць, там хто эмігруе, хто жэніцца, і яны пасля, як універсальныя салдаты, становяцца палякамі, літоўцамі, ну кім заўгодна, куды прыязджаюць. Чым летам жыве ваш хутар Вайцюшкі? Ці прымаеце вы гасцей? Раз альбо два разы на год робім нейкія сустрэчы, фэсты. Традыцыйна ўжо там 6-й в этом годзе ці 5-й, я ўжо не памятаю, быў фестываль літаратурна-музычна-мастацкі, я яго так называю, такі міні-славянскі базар, толькі ў Вайцюшках, дзе розныя віды мастацтва прадстаўлены. Але перш за ўсё гэта беларуская літаратура. Маладыя, цікавыя, скандальныя паэты. Я вельмі люблю, калі там паэт не толькі такіх хорошыя вершы піша, а яшчэ паводзіць сябе досыць скандальна, і это якраз на прасторах Вайцюшкоў дазволена. Ну, конечно, у пэўнай межы, але тым не менш, такі дух рок-н-рола паэтычнага прысутнічае. Ну, вось мяне зацікавіла пра скандальных паэтаў. Вы калі-небудзь паводзіліся як скандальны музыка? У маім жыцці быў такі досвед. Я там, як скажем так, не зусім адэкватна да некаторых фестываляў рыхтаваўся. Зараз ужо асабіста мне не цікава так сябе паводзіць, таму што быў такі перыяд у маім жыцці, і я разумею, што гэта. Скандальны паэт, это значит, ён павінен на фінал быць трошки ўсё ж такі пад шафе. Як лепш бавіць летнія дні? Ці, можа быць, ёсць у вас нейкая свая філасофія лета? Трэба больш ездзіць. Адзін польскі музыка, кампазітар, сказаў, што сённяшнія музыкі — гэта кіроўцы-прафесіяналы з талентамі музычнымі. Тысячы кіламетраў ты праводзіш проста за стырном, каб даехаць да нейкага пункта А. Якая падзея гэтым летам вас парадавала? Па-першае, мне ўручылі аднаму са 130 беларусаў медаль стагоддзя БНР. Зараз традыцыя ў моладзі з медалямі, неяк так цяжка ўявіць, дзе насіць. У клуб начны, ці у амерыканскую амбасаду пайду, можа, на прыём, буду троліць там якіх-небудзь афіцыйных нашых начальнікаў. Но тым не менш, это ўсё ж такі некая ўзнагарода. Летам творчасць заціхае, можна адпачываць, але што, якія праекты вы плануеце ўвосень? Ёсць спробы ўсё ж такі паспрабаваць нешта папрацаваць з папулярнай песняй, скажем так, але сучаснай. Таму зараз спробы нейкія мы робім з Мікітай Найдзёнавым, таксама з Віталём Рыжковым. Алесь Рязанович не ведалі, такая электроншчына будзе. Шмат музыкі, кароткія вершы Разанова. Это таксама ўсё ў стадыі такой, таксама напісаныя нейкія яшчэ песні на вершы Алеся Ліпая. Зноў-такі, чым далей, тым жа не проста выйсці на нейкі такі новы стандарт, таму што час мяняецца, гукі мяняецца, ўспрыманне. Калі ты будзеш адну і тую самую песню на працягу цэлага жыцця спяваць, можа, гэта і добра, но можна было б старыя песні ўсё, таму што тады працаваць. Так, хочацца універсітэт, каб не заканчваць. Хай жыццё цячэ імкліва, як цячэ рака, ты са мною, зорка діва, щаки, щака.
Менскам на выходных завалодае Італія. У межах дзён нацыянальных культураў, што працягваюцца ўсё лета, ў суботу на сталічнай плошчы Свабоды дзень культуры Італіі. Выстава рэтра-матацыклаў, акрабаты і італьянскія гіты ад гурта «Трыбута Італьяна». А ўжо на наступны дзень на плошчы Свабоды Парыж. У межах музычнай вечарыны Менск-Парыж з удзелам французскага квартэту «Swing of France» і беларускіх гуртоў «Шума» ды «Нискіс» амбасада Францыі прапануе адзначыць адну з найбольш значных датаў французскай гісторыі – дзень узяцця Бастыліі. Францыі датычыць і імпрэза ў Міры на Гарадзеншчыне, трэці міжнародны фестываль рэканструкцыя падзеяў 1812 года. Вядзецца пра бітву пад Міром, дзе расійскае войска сутыкнулася з перадавымі палкамі напалеонаўскай арміі, польска-ліцвінскімі воямі генерала Ражнецкага. Пражыць адзін дзень у закарпатскім табары. Галерэя сучаснага мастацтва «Уніскладовая» і амбасада Ўкраіны запрашаюць на выставу фатографа Аляксея Зінчанкі. Чалавечыя пачуцці, характары, побыт унікальнага народу ў фотаздымках. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.